Похваленый Иисус Христос, коли ласка устаньте, помолимся у имя Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденно дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але избав нас от злого. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Сядайте, коли ласка. Мы працягваем говорить про 10 заповедей. У той раз мы говорили про заповедь святы дзень святкаваць, ушановваць Божае імя, не ўжываць яго без патрэбы, а таксама шанаваць бацьку і маці. 5-я запаведь чарговая, яна кажа: не забівай. І ў нас можа ўзнікнуць пытанне: мы ж нікога не забіваем. Напэўна, цяжка уявіць, каб сярод нас сядзеў бы які-небудзь забойца. Але гэтую запаведь што парушае? Касцёл і вернікі лічаць, што яго вернікі лічаць, што жыццё чалавека пачынаецца з моманту зачацця, а не з моманту нараджэння. Таму аборт з'яўляецца парушэннем запаведзі «не забівай». Хіба што ёсць пагроза жыццю жанчыны цяжарнай, і тады гэтая аперацыя ўжо нельга будзе назваць абортам, калі ратуецца жыццё жанчыны. Яна можа выбраць і ўратаваць сваё жыццё ці жыццё зачатага дзіцяці. Але так, у іншых момантах, нават калі мы ведаем, што дзіця хворае, гэта значыць наш крыж, які трэба прыняць, і гэтае дзіця выгадаваць. Бог, калі дае крыж, то спачатку дае сілы яго несці. Вось гэтае парушэнне запаведзі «не забівай» праз тое, што хтосьці здзяйсняе аборт, альбо сама жанчына, альбо той, хто яе да гэтага прымушае, лекар таксама. Яны ўсе маюць на сабе гэтую цяжкую вялікую віну, і гэты грэх такі вялікі, што раней нават не кожны святар мог яго адпусціць. Але цяпер папа Францішак дазволіў кожнаму святару, калі у чалавека ёсць раскаянне, адпускаць грэх аборту. Згодна з заканадаўствам нашай краіны, лекары могуць адмаўляцца, карыстаючыся тым, што ім сумленне падказвае, што гэта неправільная аперацыя, могуць карыстацца тым, што не будуць выконваць гэтую аперацыю. У Лагойску, я памятаю, у бальніцы быў такі момант, што ўсе лекары адмовіліся рабіць аборты. Далей, парушэннем гэтай запаведзі будзе пазбаўленне сябе самога жыцця. Розныя бываюць моманты і сітуацыі, калі ёсць нейкія выпрабаванні, жыццёвы стан псіхалагічны цяжкі. Трэба карыстацца дапамогай, выйсці з такой просьбай, каб нам, асабліва той, хто спецыяліст у псіхалогіі, псіхіятрыі, дапамог, калі ў нас ёсць думкі аб тым, што, можа быць, гэта жыццё не для нас, альбо што мы ў гэтым жыцці лішнія. І калі мы сустракаем чалавека, які бачна, што ён не дае сабе рады ў гэтым жыцці, нашым абавязкам будзе пастарацца яму дапамагчы настолькі, наколькі мы гэта можам зрабіць. Тут ёсць абавязак таксама бацькоў, выхавацеляў, настаўнікаў, сачыць за тым, чым займаюцца іх дзеці непаўнагадовыя, асабліва падлеткі ў інтэрнэце, чым займаюцца, бо могуць сустрэць там такую інфармацыю ў сацыяльных сетках, якая будзе іх
падштурхоўваць, зрабіць сабе крыўду, напрыклад, альбо каму-небудзь іншаму зрабіць крыўду. І гэта наш абавязак, каб растлумачыць маладому пакаленню, што калі ты сустрэў у інтэрнэце якую-нибудь інфармацыю, хтосьці табе напісаў у сацыяльных сетках, і гэта хаця б крыху цябе занепакоіла, настрашыла, то не бойся расказаць пра гэта людзям старэйшым, каб яны табе дапамаглі. Асабліва, калі хтосьці кажа, што трэба штосьці зрабіць, але так, каб ты гэта не казаў нікому, тым больш трэба пра гэта расказаць, падзяліцца з дарослымі людзьмі. Важна, каб у сям'і была эта атмасфера даверу, каб дзіця разумела, што нават калі зрабіла памылку, што яго не адкінуць дарослыя, што дапамогуць яму справіцца з яго праблемамі, што якраз дома можна пра ўсё расказаць, а не там дзесьці на вуліцы, дзе невядома якую дадуць дзіцяці параду, і чым гэта можа скончыцца, якім-небудзь шантажам і гэтак далей. Таксама рызыкаваць сваім жыццём без патрэбы, гэта парушэнне запаведзі, не забівай. Адна справа, жыццём рызыкуе той, хто гасіць пажар, той, хто клапоціцца пра бяспеку людзей, арыштоўвае нейкага злодзея. Ён апраўдана рызыкуе сваім жыццём. А іншая справа, калі мы парушаем правілы дарожнага руху так, што ставім пад пагрозу сябе і іншых, то тады мы неапраўдана рызыкуем сваім жыццём і прама альбо пасрэдна парушаем вось гэтую запаведь «не забівай». Неўмеркаванасць у ядзе і піцці, асабліва это датычыць алкаголю, тым больш сродкаў наркатычных, напрыклад, гэта парушэнне этой запаведзі. Я ўжо казаў пра тое, што трапіць у залежнасць якую-небудзь хімічную, гэта значыць трапіць у хваробу, і гэта людзі хворыя, і да іх трэба ставіцца як да хворых людзей. Это не азначае нейкую паблажлівасць, але ў нейкім сэнсе гэта можа змяншаць іх адказнасць за тое, што яны чыняць пад уздзеяннем тых ці іншых рэчаў. Але ім варта дапамагчы, папрасіць аб дапамозе, бо іх псіхіка будзе ім казаць, што яны не хворыя людзі. Папрасіць аб дапамозе, зразумець механізмы, як працуе гэтая хвароба. Зноў жа, шмат спецыялістаў і шмат праграм, якія могуць гэтым людзям дапамагчы не нішчыць сябе і нішчыць іншых. А ступень, узровень тых, хто залежны ад розных хімічных сродкаў, вельмі вялікая. Я думаю, што так, дзесьці кожны пяты у групе такой рызыкі, а гэта значыць, што ў групе рызыкі і яго як-небудзь эта хвароба будзе так ці інакш уздзейнічаць і на яго мужа, жонку, дзяцей, блізкіх, родных. Таму вялікая група, доля грамадства, яна хварэе насамрэч, так ці інакш праз гэтыя залежнасці. І мала тут проста прыйсці, напрыклад, да споведзі, расказаць свой грэх, атрымаць пакуту, ойче наш, ці на ружанцы памаліцца. Трэба часамі кардынальна штосьці памяняць у сваім жыцці і не саромецца прасіць аб дапамозе. Гэта вельмі важна. Вось. Што яшчэ? Можа быць, таксама тут трэба сказаць, што ёсць людзі, якія, не ведаю, любяць проста такую неапраўданую рызыку і, не ведаю, купаюцца ў забароненых месцах. Колькі гэтых гісторый, што пайшлі, асабліва падлеткі, маладыя людзі, купацца летам і ныралі ў такіх месцах, дзе дно было небяспечным, ці глыбіня вадаёма была небяспечнай, і ці паміралі, патануўшы, ці ламалі пазваночнік, станавіліся інвалідамі. Гэта можа працягвацца адно імгненне, якое паламае жыццё
чалавека і яго блізкіх. Таму тут трэба браць адказнасць за сябе і за іншых у гэтай сферы. Я асабіста хаваў такога студэнта. Ён быў з Нігерыі, ён вучыўся ў Мінску ў медуніверсітэце. І ён прыехаў на падрыхтоўчы курс, каб 1 год навучыцца рускай мове, каб акаліматызавацца тут, прывыкнуць да Беларусі. І там праз год ужо павінна была пачынацца праграма медуніверсітэта ў яго. І вось ён год адвучыўся тут і з сябрамі, іншымі студэнтамі. Паехаў на Мінскае мора акупацыі, там стаялі таблічкі, што купацца тут нельга у гэтым месцы. І нават ён сказаў сваім сябрам: здыміце на тэлефон, як я буду ныраць. Ён нырнуў і ўжо не вынырнуў. Ужо паламаў пазваночнік там і ударыўся аб дно, і так і памёр. Нават не было сродкаў завесці яго цела туды ў Афрыку, яго хавалі тут у Беларусі. Таму гэта і самім трэба ўсведамляць, і ўсведамляць іншым. Зразумела, асабліва ў маладым узросце ёсць, можа быць, такое цяга да такога экстрэму і непаседлівасць такая. Трэба разумець, што проста такі жыццёвы этап, які варта перажыць з адказнасцю за сябе і за іншых таксама. Ну і тут правілы бяспекі, пра які нам часамі гавораць, якія мы, можа быць, не слухаем, нездарма прыдуманай і пажарнай бяспекі, і як з электрыкай абыходзіцца. Это ўсё звязана з этой 5-й запаведзю: не ставіць пад пагрозу жыццё сваё і жыццё іншых людзей. Не пакідаць без апекі маленькіх дзяцей, растлумачыць ім, бо яны не ведаюць часамі, не разумеюць, што можа прынесці для іх пагрозу, што для іх небяспека. І таму яны паводзяць сябе вельмі часамі непрадказальна нават для сябе, бо не разумеюць яшчэ, што агонь прыносіць небяспеку, што па двары, дзе стаяць шчыльна машыны, калі рэзка дзіця выбежа за гэтым мячыкам, у які гуляла, машына не можа затрымацца імгненна, што гэта можа прынесці да якіх-небудзь важных наступстваў, сур'ёзных, драматычных. Гэта трэба падказваць, і гэта адказнасць асабліва людзей дарослых, тым больш, што можна это зрабіць у такой форме, каб дзіця гэта магло прыняць, не там крыкам, пагрозамі, а паказаць наступства, для чаго это можа прывесці такія непрадказальныя паводзіны. Таксама гэтая запаведь «не забівай» звязана з тым, як мы адносімся да свайго здароўя, ці бяром за яго адказнасць, ці прыслухоўваемся да парады ўрачоў, ці своечасова звяртаемся да іх па дапамогу, ці, можа быць, стараемся лячыцца парадамі толькі з інтэрнэту, чым, можа быць, пагаршаем свой стан, лячыць лепш хваробу, як вы самі ведаеце, прасцей на першых этапах, а так, можа быць, варта здаць своечасова час ад часу гэтыя медычныя аналізы, каб прадбачыць з'яўленне нейкай хваробы і з яе выйсці. А калі лекар нам прадпісаў нейкае лячэнне, то дастасоўвацца да гэтага лячэння. Бо гэта ўсё, калі паступаць інакш, можа ствараць пагрозу нашаму здароўю і нашаму жыццю таксама. Таму нельга сказаць, што калі я нікога не забіў і не хацеў ніколі забіваць, то я ніколі не парушаў 5-ю запаведь. Бачыце, які тут вялікі фронт, скажам так, для разважанняў і выпрабавання свайго сумлення у гэтай сферы таксама. 6-я і 9-я запаведь нам кажуць: 6-я не чужалож, 9-я не пажадай жонкі бліжняга свайго. Гэта запаведзі, яны сфармуліраваны агульна, але яны заахвочваюць нас быць сціплымі, чыстымі у думках, словах і ўчынках.
Зграшыць можна і думкай таксама. Адна справа, калі думка прыйшла спантанна, і мы яе адкінулі, а іншая справа, калі мы яе развіваем, то можам паступова зрабіць у сваім сумленні, у сваёй абароне ад зла такую адтуліну, і гэтае сумленне становіцца больш шырокім і дапускае потым і цяжкія грахі таксама. Памятаем, як пан Езус сказаў, што хто з пажаданнем паглядзеў на жанчыну, ужо зграшыў з ёю сваім сэрцы. Тое самае і на жанчын можна перакласці наадварот. Таму варта захоўваць чысціню згодна са сваім жыццёвым станам. Святар жыве ў цэлібаце, напрыклад, муж верны жонцы, жонка мужу, пазбягаць гэтых інтымных актаў да жаніцьбы і па-за жаніцьбы, сужанскую здраду так званую, пазбягаць парнаграфію, прастытуцыю, насілле, мастурбацыю, гомасексуалізм і гэтак далей. Усё тое, што звязана з гэтымі запаведзямі. Яшчэ раз кажу, не толькі ўчынкам мы грашым супраць запаведзі, не чужалож, але і запаведзь не пажадай, нават у думках старайся, пазбягай вобразаў, можа быць, нейкіх фільмаў, якія будуць правакаваць цябе на нейкія вобразы і дзеянні. Пазбягаць людзей, якія правакуюць цябе да граху, абставін, бо тут у касцёле у нас няма такіх думак, напрыклад, адносна гэтых запаведзяў, але калі можа застацца там супрацьлеглым полам, сам-насам, позна, так, каб ніхто не бачыў, не ведаў, то это можа паступова прывесці да нейкіх грахоўных праяўленняў. Таму важна, вось гэтыя абставіны, яны вельмі важныя. Пазбягаць усяго таго, што справацыруе нас да граху. І нават у тым, як мы апранаемся, асабліва можа быць дзяўчатам, жанчыны маладыя, каб пазбягаць такой правакацыі у сваёй вопратцы. Вось, ёсць, можна ж выбраць вопратку з аднаго боку, як бы і сціплую у сферы вось гэтай інтымнай, але і прыгожую таксама. Таму памятаць пра тое, што для нас можа быць гэта ніякая праблема, але для іншых, хто навокал, тым больш, што мужчынская, жаночая псіхалогія, арганізм па-рознаму рэагуюць, па-рознаму у розных сітуацыях могуць сябе паводзіць. Вось. Вот цяпер папулярна гэтае жыццё да жаніцьбы у моладзі. Гэта ўсё адно сажительства, як бы яго там не называлі. Это не гражданскі брак. Гражданскі брак — это калі распісаныя, а не павенчаныя. Это гражданскі брак. А это сажительство, калі нават без роспісу жывуць маладыя людзі. І як кажуць даследаванні, што для маладога чалавека, які так жыве, ён сябе заўсёды лічыць свабодным, а дзяўчына звычайна лічыць сябе, што яна ўжо замужам. Калі яны проста жывуць разам, не распісваючыся, не венчанай. Ну, я думаю, вы зразумелі, што жанчына ўсё-такі будзе думаць, што яна ўжо замужам, а хлопец будзе думаць, што ў любы момант ён можа яе пакінуць. І, хутчэй за ўсё, калісьці так станецца. Самыя заблытаныя такія адносіны, калі невядома хто каму хто, кім прыходзіцца і гэтак далей. Але нават проста роспіс без шлюбу, ён таксама касцёлам, непрыхільна касцёл на гэта глядзіць, на разводы. Касцёл заклікае ствараць сям'ю да смерці аднаго з сужанцаў. Сям'я ствараецца для дабра сужонкаў, для нараджэння і выхавання дзяцей. І зразумела, што ў сям'і бываюць крызісы, але адна справа, калі штосьці зламалася, это спрабаваць рамантаваць, хоць бы і сотні разоў, а іншая справа — это падумаць, што гэтая рэч сапсавалася, я куплю новую, і там гэта сапсуецца. Вось. Вялікая праца гэта, і праца на ўсё жыццё, такое сямейнае жыццё, у якой найбольш моцныя сем'і, якія моляцца разам, якія практыкуюць дыялог, уменне паразмаўляць
паміж сабой. Але, на жаль, такія слабейшыя цяпер сем'і, дзе быў адзін развод у сям'і, то гэта запамінаюць дзеці. Калі яны маленькія, то маленькія дзеці звычайна сябе абвінавачваюць, што это яны прычына разводу, так дзейнічае іх псіхіка. Яны запамінаюць, што быў бацькоў развод, і іх сем'і могуць у многім быць больш потым слабымі. Таму вось такая, ёсць эпідэмія гэтых нетрывалых сужанстваў. Зразумела, калі асабліва часта это мужчына, ён становіцца тыранам, пагражае здароўю жонцы, дзяцей, ці жыццю нават, то з такім чалавекам трэба з'ехаць ад яго, папрасіць кагосьці аб дапамозе, каб жанчына не перажывала насілля ў сям'і і яе дзеці, і іх дзеці. Можа быць, гэты чалавек скарыстаецца нейкай дапамогай і узновіцца потым гэта жыццё нармальнае. Гэта такое складанае пытанне. Часамі бывае так, што сем'і ўжо жывуць разам і дойдуць до такого моманту крызісу, і потым прыйдуць да святара, скажыце, вы яму скажыце што-небудзь, каб мы не развадзіліся, а вы ёй скажыце, каб мы не развадзіліся. Але тут такіх хуткіх рэцэптаў, тым больш, што калі даўно ёсць нейкая праблема, яна не можа вырашыцца так імгненна. Это вялікая праца сямейная, жыццё, праца двух чалавек, якія павінны ўкладвацца. І толькі праз дыялог, больш слухаць, чым гаварыць, слухаць аднаго, старацца заўсёды адрамантаваць гэтае сужанства. 7 і 10 запаведзі. 7 запаведзь не крадзі, 10 не пажадай нічога, што належыць бліжняму твайму. Гэтая запаведь кажа пра тое, што мы не павінны без дазволу карыстацца ці прысвойваць сабе чужую маёмасць і адказна карыстацца сваім, тое, што мы маем. Хтосьці можа сказаць, што ён ніколі не ўкраў нікога нічога, але таксама давайце паразважаем над тым, што не трэба браць чужога. Калі штосьці належыць усяму грамадству, это агульная вуліца, агульны пад'езд, як мы гэтым карыстаемся, ці на працы мы не прысвоім тое, што нам не належыць, ці адпрацоўваем тыя грошы, якія нам плацяць, тую зарплату. Это з пункту гледжання працаўніка, ці ён не марнуе той час, які адведзены на працу. З пункту гледжання працадаўцы, ці ён справядліва выплачвае грошы сваім працаўнікам, ці без патрэбы, не ведаю іх, прэміі пазбаўляе, ці, можа быць, як-небудзь па-іншаму не клапоціцца пра тое, каб на працы была адпаведная атмасфера і адпаведныя магчымасці для таго, каб чалавек і працаваў і усебакова развіваўся. Тут па-рознаму можна на гэтую запаведь глядзець, але з розных аспектаў, але эканамічныя які-небудзь злачынствы таксама будуць парушэннем запаведзі не крадзі. Невыплата падаткаў, напрыклад, бо падаткі мы плацім, каб дзяржава утрымлівала ўсю гэтую інфраструктуру, з якой мы самі карыстаемся, і дарогі, таксама і бальніцы, і школы, і замежныя прадстаўніцтвы, і гэтак далей. І хтосьці адзін гэтым карыстаецца, справядліва плаціць падаткі, а хтосьці несправядліва, як бы ён забірае чымсьці сродкі у грамадства, у дзяржавы. І пры аказіі споведзі давайце скажам яшчэ раз, што да умоваў добрай споведзі належыць выпраўленне прычыненага зла. Таму, калі мы прысвоілі нейкую рэч, трэба старацца яе аддаць, альбо аддаць яе эквівалент, калі саму рэч, можа, яе няма такой самай, мы на
знішчана. Адзін святар, памятаю, чалавек быў адзін здзіўлены, што пайшоў да споведзі, і святар яму сказаў: за тое, што ты ездзіў. Гэта не святар расказваў, а той чалавек, які спавядаўся, расказваў. За тое, што ты ездзіў без білета у грамадскім транспарце, купі столькі білетаў, колькі разоў ты праехаў, і іх не выкарыстай. Вы зразумелі, што ён яму сказаў? Ён сказаў, як бы вярні тыя грошы, якія ты прысвоіў сабе па-іншаму. Вось тым больш, што сродкі, вось гэта асабліва транспарт па горадзе, які транспарт, ён і так не ў 100% мы аплачваем, бо частку за нас гэта датуе дзяржава, гэта датацыйная сфера бюджэту. І няма, як бы на свеце, правильно кажуць, што няма нічога бесплатнага. Раз этот аўтобус прыехаў, хтосьці яго купіў, хтосьці яго заправіў, хтосьці заплаціў вадзіцелю і таму, хто будзе этот аўтобус рамантаваць таксама. І наш білет – это наш удзел. Нашыя падаткі – это, а ў той частцы, у якой дзяржава это датуе, нашыя падаткі – это ў гэтым удзел. Вось. Таму варта пра гэта памятаць. І прывучаць, можа быць, таксама з маленства і маладое пакаленне такого адказнага карыстання супольным усім. Але нават калі штосьці мы зарабілі і штосьці маем, ці нам хтосьці падарыў, у нас ёсць наша маёмасць, і таксама трэба карыстацца адказна. Памятаць пра тых, хто у патрэбе, і вакол нас ім дапамагчы, сваімі сродкамі дапамагаць. Ці калі прыходзім у касцёл і святар аб'яўляе сколько разоў? 3 разы на год? Ці 1 раз на год святар аб'яўляе, што ў гэтую нядзелю сродкі, якія мы збіраем на імшы, яны прызначаюцца на Карітас. Што это азначае? Што ёсць такая дабрачынная арганізацыя каталіцкая Карітас, і калі мы склалі ахвяру на Карітас, мы як бы апасрэдавана памаглі людзям у патрэбе. Бываюць людзі, якія на вуліцы там просяць аб дапамозе, і мы бачым, што яны падманваюць нас, што яны, калі мы ім дапаможам нейкімі грашыма, то яны пойдуць, не ведаю, гарэлку купяць за гэтыя грошы, і мы будзем у іх граху удзельнічаць таксама. Ці яны ўкралі штосьці, і тут мы это купім, мы у іх граху можам удзельнічаць. Яны потым будуць думаць, ага, яшчэ раз можна такое самае зрабіць, кагосьці падмануць, украсці, ці на гарэлку хтосьці даць грошы. Таму лепей дапамагаць тым, каго мы ведаем, што гэты чалавек мае патрэбу, і яму можна дапамагчы, і ён на добрую справу эти грошы прызначыць. Ці падарыць яму сам нейкі прадмет, ведаем нейкую шматдзетную сям'ю, то можна і падарыць нейкія вопратку нейкую для дзяцей, для дарослых. Прычым не так, што ту, якую мы хацелі б выкінуць, а тут не выкінулі і ім аддалі. А гэта або якая вопратка. Якраз такі штосьці, што ўсё ж такі мела нейкі выгляд, і магло б, і гэта можна было б карыстацца. Пры парафіях ёсць много такіх ініцыятыў. Мы самі можам ведаць такіх людзей, ім дапамагаць. Гэта найлепшая такая адресная, як кажуць, дапамога. Тым больш, што дапамога можа быць не толькі грашыма, завітаць да такіх людзей самотных, спытаць, што яны хочуць, можа быць, даўно не былі ў споведзі святара, запрасіць. Часта такія людзі, як бы, з пункту гледжання матэрыяльнага маюць нейкі мінімум, але вось ім не хапае нейкага добрага слова, ці, можа, ніхто не падвязе іх у горад па іх справах, это іх сяброў, сябровак, ці прайсціся, прагуляцца па горадзе. Памятаю, калісьці было пытанне такое у Мінску сярод людзей, якія жывуць самотныя, інваліды, якая вам патрэбна дапамога. І часта яны казалі, што мы як бы ўсё маем, а каб хтосьці нас падвёз у горад, да сябровак, напрыклад, і такая можа быць дапамога. Дапамога, дабрачыннасць – это не міластыня вось жабраку на вуліцы, які можа быць, і не мае патрэбы ў гэтай дапамозе. Калі яму дапаможам, падтрымаем яго ў нейкай ляноце, нежаданні працаваць.
А калі ёсць сумненні, ці на добрае пойдзе гэта наша невялікая, там, можа быць, капейка, якую просім на вуліцы ў нас, то спытаць, калі ён кажа, гэты чалавек там на ежу мне не хапае, то сказаць, вот я табе куплю ежу, каб ужо з голаду уже гэты чалавек не памрэ, напрыклад. Я памятаю, калі служыў у чырвоным касцёле, то там пастаянна прыходзілі тыя людзі. І многім, большасці трэба было ўсім адмаўляць, даваць грошы. Бо як толькі б аднаму даў грошы, то прыходзіла б мноства людзей, якім насамрэч проста хочацца падмануць і здабыць неяк грошы. Калі хтосьці жабраваў каля касцёла, я памятаю, казаў, табе на што гэтыя грошы? Ну вот, на ежу. Вот тут крама побач. Ідзём, я табе куплю там хлеб, масла. Памятаю, так са мной одна жанчына пайшла, і яна назвала сэнсоўныя рэчы, якія не хутка сапсуюцца, там макароны, напрыклад, ці кансервы, які там мінімум я і купіў, аддаў. Але ўжо буду перакананы, што з голаду гэты чалавек не памрэ, скажем так. Таму варта і тым, што мы маем, умець правільна карыстацца, каб не было так, што вакол нас людзі ў вялікай патрэбе, а мы, забяспечыўшы сабе нейкі годны ўзровень жыцця, сваім гэтым, можа быць, нейкім крыху большымі сродкамі, іх выкарыстоўваем неабдумана, скажем так, неналежным чынам. Таму гэтая запаведь, гэтыя дзве запаведзі, не крадзі, не прагні нічога, што належыць бліжняму твайму, яны забараняюць такую хцівасць, прагавітасць, прагненне толькі збіраць, толькі для сябе. Нават калі это і робіцца і не за кошт іншых людзей, все адно памятаць, што вакол нас ёсць людзі ў патрэбе, скажем так. Жыць не толькі канцэнтруючыся на самім сабе. Мы цяпер жывём у такую лічбовую эру, эпоху, калі карыстаемся рознымі праграмамі. І тут трэба сказаць, што пра інтэлектуальную уласнасць, што ўсё ж такі, калі карыстаемся нейкімі праграмамі, трэба старацца купляць іх у афіцыйных крыніц. Часамі за гэта будзе трэба заплаціць, але мы так шануем працу кагосьці, бо хтосьці, не ведаю, зрабіў гэтую амбону, напрыклад, і яму заплацілі за матэрыял, за работу. Так можа быць прадукт, які мы не можам рукамі памацаць, дакрануцца да яго не можам, якая-нибудь праграма, напрыклад. Але хтосьці таксама гэта рабіў, траціў на гэта і час, і грошы, і хтосьці навучыўся, каб быць, не ведаю, праграмістам. І в гэту працу таксама гэта трэба шанаваць. Бо па-іншаму мы як бы все адно крадзём гэтую праграму, крадзём кагосьці, штосьці. Прыбытак, які мог бы ён атрымаць, а праз тое, што мы это карыстаемся нейкімі пірацкімі копіямі фільмаў, напрыклад, мы гэтага прыбытку яго пазбаўляем, які ён мог бы атрымаць. Таму, ну, я, калі купляў комп'ютер, то купіў адразу ўжо, там ужо быў устаноўлены Windows, это ўжо ён быў ліцэнзаваны. А Word'ам не карыстаюся, напрыклад, праграму, якой набіраю матэрыялы. OpenOffice – бясплатная праграма. Таму, як бы, каб у мяне не было думкі, што я спакусы, што я карыстаюся чымсьці скрадзеным. Скажем так, мы, можа быць, яшчэ наша грамадства не зусім дарасло да разумення гэтага, што і такія рэчы трэба заплаціць, што яны павінны быць ліцэнзаванымі. Але паступова, можа быць, мы будзем першымі ў нашым асяроддзі, але паступова і да гэтага дарасці варта таксама. Бо так можа сказаць чалавек, які падрабляе грошы таксама. Ён нібыта ні ў кога так намацальна нічога не забірае, але калі падробленыя грошы, яны пазбаўляюць дзяржаву нейкага прыбытку і пазбаўляюць даверу да грашэй. Это таксама крадзеж, хоць, здаецца, ніякай рэчы фактычна ні ў кога не забраў, але таксама такое параўнанне
хай будзе з гэтымі пірацкімі праграмамі таксама. І 8-я запаведь: не сведчы фальшыва супраць бліжняга твайго. Гэтая запаведь забараняе хлусіць, ашукваць бліжняга, які мае права ведаць праўду, забараняе крывадушнічаць і паклёпнічаць на іншых. Зразумела, запаведь гэта кажа, што трэба гаварыць праўду, але не ўсю праўду павінны ведаць усе. Ёсць праўда, якую трэба захаваць у таямніцы. Як прыходзім да лекара, і ён даведваецца пра нашыя хваробы, ён жа не можа нікому потым пра гэта расказаць. У яго ёсць службовая таямніца. Можа расказаць калегам у рамках рашэння нейкага медычнага пытання. Святар не можа нікому расказаць штосьці, што было на споведзі. Мы называем гэта ў касцёле нават не службовай, а сакральнай, сакраментальнай таямніцы. І калі б святар яе парушыў, сказаў, што гэты чалавек на споведзі сказаў, што ён зрабіў гэта і гэта, то ён, гэты святар, больш падпадае пад вялікія кары касцёльныя. І нам хтосьці можа сказаць у нейкай таямніцы, ці мы выпадкова штосьці даведаліся. Часамі трэба ўмець ацаніць, ці я магу это расказаць іншым, ці гэта я павінен захавацца толькі для сябе, ці нейкай катэгорыі людзей, скажем так, каб не парушыць добрае імя іншага чалавека. Памятаю, можа гэта такая легенда, але зноў жа на споведзі чалавек сказаў, што ён няпраўду расказаў пра іншага, сур'ёзна прынёс вялікую шкоду гэтаму чалавеку. І святар яму сказаў: вось ты паспрабаваў бы ты, напрыклад, падняцца на вежу касцёла і ўзяць многа маленькіх картак папяровых, і раскінуць іх з вежы касцёла і потым сабраць, асабліва калі ветраная пагода, надвор'е. Не сабраў бы ўсіх картак і як бы сказаў кепскае штосьці пра іншага, это можа так паўплываць, што гэтых чутак потых не вернеш, яны разрастаюцца як снежны ком, і як у сапсаваным тэлефоне гэтыя чуткі змяняюцца і вельмі шкодзіць потым этаму чалавеку, а выправіць гэта ўжо можа быць вельмі складана, нават калі мы прызнаемся, што гаварылі неправду. Але нават кажучы праўду, трэба быць асцярожным, каб не парушыць добрае імя і таксама не пашкодзіць гэтаму чалавеку, таму ці іншаму. Вось. Некаторыя пытаюцца, ці на споведзі. Зразумела, святар не можа нікому расказаць пра тое, што ён даведаўся на споведзі. Ці я магу расказваць, што, напрыклад, я на споведзі сказаў гэта, святар мне даў нейкую навуку ці пакуту. Тэарэтычна можна, але памятайце, што гэта вельмі індывідуальна. І пакута, і навука на споведзі. Прыходзім да лекара, здаецца, два чалавекі прыйшлі з той самай хваробай, атрымалі, можа быць, розны лек, ці у розных памерах гэты лек быў выпісаны. Таму што адна і тая ж хвароба па-рознаму дзейнічае у розным узросце, на мужчыну і жанчыну можа па-рознаму дзейнічаць, на розны арганізм. Таму, каб не было такого, што мы, можа быць, сваю параду, дадзеную нам асабіста, як бы падказалі камусьці іншаму, але для яго гэтая парада можа не падыходзіць. Таму я пасцярожна ставіўся да таго, каб расказваць, што я пачуў на споведзі ад святара. Нема такой прамой забароны, але тут трэба быць вельмі і вельмі асцярожным. Вось. Пра 10 запаведзяў мы сказалі. Далей, напэўна, будзем ужо гаварыць пра малітву будзем. Гаварыць наша наступная тэма. Зараз, калі ласка, устаньце і памолімся. Давяраем нашу падрыхтоўку заступніцтву Маці Божай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай.
У імя Отца і Сина і Духа Святого.